Вітаем, шановнае гаспадарства, ў студыі Белсат. Наш госць сёння лідарка дэмакратычных сіл Беларусі Святлана Ціхановскага. Добры дзень. Вітаю. Спадарня Святлана, не магу пачаць ад пытання, якое мучыць многіх маіх калегаў у рэдакцыі. Чаму вас усё-такі не было на пахаванні папы Францішка Рымскага? Ваш адказ нашай ніве, немагчыма арганізаваць паездку ў Ватыкан лагістычна ў такі кароткі тэрмін, і ў дадатак ужо былі запланаваны дыпламатычныя сустрэчы, ад якіх было цяжка адмовіцца. Ён як бы задавальняе, але не до конца, скажем так, бо якога кшталту это маюць быць такія сустрэчы? Прынамсі, на той сустрэчы ацанілі ваш прафесіяналізм? Я разумею, што быць на пахаванні такога вялікага чалавека гэта вельмі важна, але насамрэч мне няма чаго больш дадаць да майго каментара, бо гэта больш былі такія лагістычныя пытанні, праз якія я не змагла паехаць, але я вельмі радая, што быў прадстаўнік офісу Денис Кучынскі, а таксама прадстаўніца хрысціянскай візі Наталка Васілевіч. Яны добра прадставілі Беларусь і там мелі нейкія стасункі, нейкія перамовы, хоць і кароткія, з іншымі прадстаўнікамі іншых краін. Я разумею, што пахаванне гэта не палітычнае мерапрыемства, калі так скажам, але ўсё роўна там пры кожнай сустрэчы мы падымалі самае балючае пытанне, гэта нашая палізняволеная, гэта рэпрэсіі ў краіне, і Ватыкан, наступны папа, я спадзяюся, будзе надаваць шмат увагі такім гуманістычным пытанням. Так, з тых сустрэчаў, пра якія вы кажаце, таксама адбылася сустрэча такая сітуатыўная трошкі, так, вашых прадстаўнікоў Дениса Кучынскага да рацы з прадстаўнікамі афіцыйнай дэлегацыі Беларусі, у тым ліку кіраўніком палаты прадстаўніком Сергеем Сергіенка. І нават адбылася некая размова. Гэта вось быў нейкі абмен ветлівасцяў ці нейкія сутнасныя размовы? Нагадалі, што трэба неяк вяртаць дэмакратыю Беларусь. Ось, я не буду распавядаць, якая была рэакцыя, бо гэта хай застанецца там, у Ватыкане. Але ж, да, такая сустрэча адбылася, мімалётная, але ж это добра, каб людзі пабачылі, што мы не з нейкімі агрэсіўнымі месаджамі ідзем. Так, бо мы ведаем палітыку офіса у першую чаргу, яна так у публічным нашым жыцці, яна навідавоку, гэта вось ваша палітыка праз ціск, так, такі дыялог, назовем это так, з Менскам, ціск на Менск, у тым ліку праз санкцыі, а тут вось такія размовы. Што б вы лічыце ўжо варта і можна вам казаць, ці пра што размаўляць з афіцыйным Менскам? Што б вы сказалі, каб вы былі вось на месцы Дениса, напрыклад? Насамрэч, мы заўжды выступалі за дыялог з прадстаўнікамі рэжыму, бо мы разумеем, што нам разам будаваць будучую Беларусь, але ж нам неяк трэба прымусіць гэты рэжым памяняць сваё стаўленне да Беларусі, да беларусаў. І гэта памяняць свае паводзіны. Але на дадзены момант мы не бачым ніякіх крокаў з боку рэжыму, і каб вымусіць іх зрабіць гэтыя крокі, трэба ціск. Так, я лічу, што рэжымы разумеюць толькі такія моцныя наратывы, яны разумеюць толькі, не разумеюць яны паслабленняў. Яны хочуць капітуляцыі, канешне, яны хочуць, каб все паўзлі да іх на каленях, прасілі прабачэння, але людзі выбралі сваю будучыню. Мы еўрапейскі народ, мы хочам жыць у нармальнай, свабоднай краіне, а рэжым, канешне, гэтаму замінае. Але ў нас няма такіх наратываў, што як у Лукашэнкі кожнага яны потым павесяць на стаўбах. Не, нам разам далей працаваць. Канешне, мы павінны будзем прайсці праз нейкія працэдуры, працэдуру таго, каб тыя, хто стаў крымінальнікам, каб яны прайшлі праз справядлівыя суды, але ж... Рэабілітацыю маеце на ўвазе? І рэабілітацыю, нехта кажа і пра люстрацыю. Гэтыя моманты, канешне, трэба ўлічваць, але ўвогуле тыя людзі, якія зараз пры гэтай уладзе працуюць, яны могуць працаваць і на дэмакратычную Беларусь. Яшчэ адна важная тэма. Пасля 2 тыдняў ад знікнення спікеркі Анжэлікі Мельнікавай, спікеркі Каардынацыйнай рады, вы паведамілі аб прычынах, чаму не каментуеце гэтую справу. Вось ужо прайшло больш за месяц, і мы ведаем, бачым гісторыю толькі па ўрыўкам, што атрымалася журналістам дастаць. Карціны ўсё не відаць і ад следчых органаў, яны ў цішыні працуюць і нічога не паведамляюць. Як вы бачыце гэтую гісторыю цяпер?
Я зноў жа не хачу спекуляваць на гэтую тэму, бо насамрэч мала што вядома, як вы кажаце, і спецслужбы ў цішыні працуюць. І такія кейсы яны насамрэч і павінны распрацоўвацца ў цішыне, каб не было спекуляцый, каб не было нейкіх інсінуацый. Мы не ведаем зараз, ці Анжэліка, можа, спецслужбы ведаюць, мне пра гэта невядома, але ж, канечне, сітуацыя вельмі дрэнная, бо знік чалавек і абставіны, пры якіх знік, чаму, гэта зараз невядома, і я проста хачу, каб па магчымасці сказалі, што з ёй усё добра, хаця б. Вось, і мы, конечно, чакаем нейкіх навін ад спецслужбаў Польшчы. Нейкія высновы першыя, як для ўсіх дэмакратычных сіл, для вас асабіста, напрыклад, нейкі урок, вось гэтая гісторыя, так, што націснуць можна на кожнага, ці... Мы не ведаем прычыны знікнення Анжэлікі Мельнікавай, націснулі ці не націснулі, не буду я зноў жа тут спекуляваць, але мы разумеем, што кожны актывіст, кожны, хто ўдзельнічае ў нейкіх прадэмакратычных працэсах, яны з'яўляюцца такой мішэнню для рэжыму. Канешне, людзям трэба дбаць пра бяспеку і трэба распрацоўваць нейкія пратаколы бяспекі з уладамі тых краін, дзе знаходзяцца беларусы, бо у рэжыма могуць быць доўгія рукі, і калі яны выберуць нейкую ахвяру для сябе, то можна чакаць чаго заўгодна, і таму людзі павінны заўжды пераправяраць, хто з імі знаёміцца, з кім яны размаўляюць, хто там неяк уціраецца ў давер кім. Вось, таму, такая барацьба, яна, конечно, небяспечная. Складаныя акалічнасці працы і барацьбы, так, як вы кажаце. Трошкі ў параноі трэба такой жыць увесь час. Тут і журналісты пад пагрозай, і актывісты, і праваабаронцы, то бок няма тых, хто жыве сабе ў бяспецы, нават знаходзішся ў бяспечнай краіне. Сёння вы ў Варшаве для таго, каб прыняць удзел у тым ліку в форме ініцыятывы 3 мораў, так, балтыйскага, чорнага, адрыятычнага. Так, яна аб'ядноўвае 13 дзяржаваў. Паглядзеў па карце трошкі, як балта-чарнаморскі саюз выглядае, які прапановаў калісьці ў 90-х пачатку Зенон Пазняк. Гэта такі адказ на пазіцыю ЗША па адыходу з Еўропы, так, паступоваму ці частковаму. Што гэта ініцыятыва канкрэтна можа даць Беларусі? Слухайце, гэта ініцыятыва ёй не першы год, яна ўзнікла ўжо даўно, каб больш эканамічна супрацоўнічаць і дапамагаць аднаму з гэтым краінам гэтага альянсу. І такія альянсы, яны вельмі добрыя. І гэта не значыць, што гэтыя альянсы супраць кагосьці, так? Гэта альянсы, каб быць карыснымі адно аднаму. Я думаю, што і Беларусь, Украіна павінны там будучыні стаць у тым ліку часткай і гэтага альянсу. Я не думаю, што там тут гэта адказ нейкі палітыцы ЗША ці адказ камусьці іншаму. Гэта добры такі эканамічны канферэнцыя, форум. Эканамічны все-таки, не палітычны, а эканамічны. Гэты альянс, ён эканамічны больш. Ён пра эканамічную бяспеку, і для нас гэта дадатковая платформа, каб Беларусь прагучала, каб Беларусь там папрысутнічала, каб пра Беларусь не забываліся. Яшчэ раз нагадаць пра стратэгічную важнасць Беларусі ў нашым рэгіёне, і каб дбалі пра Украіну і пра дэмакратычныя змены ў нашай краіне, бо не будзе бяспекі для гэтага альянсу, для гэтых краін, калі будзе турбулентнасць у Беларусі, бо заўжды Беларусь будзе крыніцай небяспекі, калі там будзе рэжым Лукашэнкі, які служыць не беларусам, а які служыць Пуціну. Турбулентнасць цяпер мы бачым, вось вы кажаце пра Беларусь, але і ў палітычным жыцці цэлым у свеце, так, у Еўропе. І цяпер усе чакаюць перамір'я ва ўкраіне, так, калі не бліжэйшымі днямі, то ў нейкай кароткай, сярэдняй перспектывы. Мы спадзяемся, што гэта наступіць, але пасля перамір'я мы таксама разумеем, што і пэўная новая сітуацыя наступіць і для Беларусі, беларусаў унутры краіны, так, для нашай дзяржавы, і для беларусаў, которые жывуць, магчыма, ў Польшчы, Літве, Латвіі, з'явяцца новыя рызыкі, выклікі. Вось як вы рыхтуецеся, як вы бачыце вось эту сітуацыю і месца ў ёй Беларусі, так, у бліжэйшыя месяцы магчымага перамір'я, бо калі Еўропа так будзе інтэнсіўна ўзброівацца, так, і дбаць пра сваю ж бяспеку, таксама это нейкія праблемы могуць быць і для беларусаў, которые выехалі. Таксама і Беларусь можа выкарыстоўвацца як правакацыйная нейкая, так, такая пляцоўка, так, для еўразвязу.
Ну, ось вы так ставіце пытанне І быццам, адказваеце. да, што быццам такое будзе перамір'е, што Беларусь будзе пакінута ў сферу ўплыву Расіі, але наша задача, каб гэтага не дапусціць. Перамір'е гэта не пра спыненне агню, перамір'е гэта пра нешта трывалае, гэта пра далейшую бяспеку, не для таго, каб даць магчымасць Расіі узмацніцца і зноў жа праз Беларусі стаць ужо небяспечным момантам і для еўрапейскіх краінаў. Таму менавіта таму нам вельмі важна, каб пра Беларусь памяталі, што каб не канцэнтраваліся толькі на Ўкраіне, хаця, канешне, гэта прыярытэт. Мы разумеем, што калі Украіна пераможа, то гэта будзе знакамітае акно магчымасцей для беларусаў, але можа быць рызыка такая, што неяк недастаткова дапамогуць Украіне, што там Расія адхопіць кусок ад Украіны і будзе сябе там як гаспадар адчуваць і ў Беларусі. Канешне, гэта небяспечна. Лукашенко ўжо прадае наш суверэнітэт, нашу незалежнасць Расіі, і гэта можа толькі ўзмацніць гэтую залежнасць. І таму заходнія краіны павінны быць вельмі жорсткія і моцныя ў сваіх патрабаваннях, каб расійскія войскі былі выведзеныя у гэтым перамір'і і з Беларусі, і забралі сваю ядзерную зброю і не ўмешваліся ў ўнутраную палітыку Беларусі. І таму вось гэтае перамір'е, яно можа, конечно, прынесці як пазітыўныя рэзультаты, але можа так стацца, што будзе нешта негатыўнае. Але наша задача, каб гэтага не дапусціць. Вось якраз і пытаюцца нашы гледачы датычна гэтага перамір'я, бо многія думаюць у Беларусі, што спыніцца стральба, і зноў патрошкі пачне вяртацца нармальнае жыццё, якое было, прынамсі, да 2020 года. Перадусім, гэта візы, гэта мабільнасць нашых грамадзянаў, гэта тое ж самыя цягнікі, так, спалучэнне з еўрапейскімі сталіцамі. Вось нейкія такія пасабленні для беларусаў вы бачыце рэалістычнымі ў бліжэйшай будучыні? Слухайце, мы заўжды выступалі за павелічэнне мабільнасці для беларусаў, каб адчынялі больш межаў, каб давалі больш візаў, каб чыгуначнае злучэнне аднавілася. Мы за гэта. Але мы павінны разумець, што не будзе нармальнага жыцця ў Беларусі, нават калі будзе больш візаў, нават калі там будзе больш межаў адчынена, пакуль Лукашенко там. Пакуль гэта дыктатура будзе там панаваць і людзі будуць баяцца проста жыць. Да, можна будзе больш вандраваць, можна для тых, для каго няма ніякай пагрозы, туды-сюды ездзіць, але ж тысячы людзей у турмах. Наша краіна праходзіць праз русіфікацыю, наше ўсё беларускае знішчаецца ў Беларусі. Ці гэта нармальнае жыццё для беларусаў? Я лічу, што не. Не, таму так все хочуць спынення вайны і рэпрэсій. Дзякуй вам вялікі за размову. Ведаю, што у вас на наступным тыдні вялікія сустрэчы ў Злучаных Штатах і ў Кангрэсе, спадзяюся, і з кімсьці ад адміністрацыі Трампа. Вялікай удачы жадаю вам і вашай камандзе. Дзякуй вялікі. Гэта была Святлана Ціхановская, лідарка дэмакратычных сіл. Мы абмяркоўвалі апошнія бягучыя палітычныя падзеі ў Беларусі і за мяжой.